хочаце, каб вас чулі ў свеце і бачылі, то можна скарыстацца тэкстам і праз чат в гэтым паведамленні. О, пайшла трансляцыя. Всіх вітаем, прыгажосць. Сёння у нас дзень адкрытых дзвярэй для Беларускай асацыяцыі журналістаў у інфармацыйным аддзеле БАШ. Яшчэ раз паўтаруся, што буду з пэўным гумарам весці. І зноў-такі мы не забываем, што тут нічога сакрэтнага не прагучыць. Мы нічога не парушаем, не робім ніякіх злачынстваў, мы журналісты. Это наша місія, а сёння да 30-годдзя арганізацыі вырашылі крыху расказаць пра то, як працуе інфармацыйны аддзел БАШ, прабягусь па сваёй хатняй загатоўцы, потым адкажу на пытанні, калі яны будуць. І всіх, хто глядзіць у запісу гэты стрим, можна вярнуцца, пераглядзець, парадавацца, можа быць, пачуць для сябе нешта новае. Пераходзім да справы. Першае пытанне, якое мы хацелі абмеркаваць, гэта дакументы, якімі кіруецца, уласна кажучы, дзейнасць інфармацыйнага аддзела БАШ. Я падчас свайго мерапрыемства буду паказваць YouTube, паказваць наш сайт. Зараз я падзелюся экранам. Падзеліцца. Каб зноў-такі максімальна наглядна было усім і зразумела. Значыць, вы все ведаеце наш сайт, вы, напэўна, там зарэгістраваліся, прыйшлі да нас. Якімі ввогуле дакументамі, паводле чаго мы жывем? На кожнай старонцы нашага сайта ўнізе ёсць спасылка на рэдакцыйную палітыку, в самом низе злева. Рэдакцыйная палітыка перакачувала до нас з папярэдняга сайту, а на то яшчэ з папярэдняга. В рэдакцыйнай палітыцы даволі яскрава напісана наша місія і каштоўнасці, што в двух словах БАШ медыа, все наши інфармацыйныя ресурсы, гэта ресурсы Беларускай асацыяцыі журналістаў, гэта крыніца важнай інфармацыі пра галіне у медыа, пра журналістаў, пра любыя медыйныя тэндэнцыі і гэтак далей. Все, што тычыцца журналістаў, журналістак, медыа, здарэнняў, все ўваходзіць у наш фокус увагі. Гэта прапісана нашай місіі. Мы, безумоўна, як арганізацыя, которая накіраваная не раздзяляць, а наадварот кам'юніці збіраць, мы імкнемся максімальна карэктна паведамляць пра все падзеі. Мы стараемся заўсёды даць 2, 3, 4, 5, колькі заўгодна бакоў ёсць у гісторыі, яны заўсёды у нас прагучаць, мы да гэта імкнемся. Калі нам становіцца вядома пра нейкую важную падзею, важнае здарэнне, звязанае з журналістам, мы, конечно же, хочам пра гэта паведаміць, але мы найперш імкнемся знайсці сувязь з гэтым калегам, з ягонымі роднымі ці з ягонымі нейкімі калегамі, каб дакладна праверыць інфармацыю на 100%, каб дакладна ўпэўніцца, што гэта інфармацыя ніяк не закранае ягоныя асабістыя інтарэсы, асабістае жыццё і гэтак далей. Гэта ў нас дакладна для нас святое, тому што мы за журналістаў і за журналістак. Таму наша умоўна крэда не там, дзе мы можам хутка напісаць, а потым памыліцца, мы заўсёды не будем писать хутка, а будем проверять информацию, и лепш БАШ напіша не першым, и, может быть, нават не другим, и, может быть, напіша на наступны дзень пасля нейкага здарэння, але мы проверим информацию, проверим здарэнне, даведаемся падрабязнасці і толькі тады вырашым выпускаць. Нешта вы, напэўна, бачылі, што часа інфармацыя датычная журналістаў, яна спазняецца на сайце БАШ. Уже вялікія медыа пра яе маглі напісаць. Мы скрупулёзна правяраем, тэлефануем, спісваемся, збіраем факты. Для нас гэта з'яўляецца каштоўнасцю. Мы ведаем, што на нашу інфармацыю абапіраюцца многія арганізацыі сусветныя,
праз нашу міжнародную рассылку, праз нашы маніторинги. Таму калі наша інфармацыя выходзіць, яна мае вялікі аўтарытэт і вялікую абсяг распаўсюду. Таму мы не можем допустить до себе непроверенности. Это не означает, что у нас ніколі не здараецца памылак, не памыляецца той, хто нічога не робіць, але мы імкнемся гэтыя памылкі заўсёды зводзіць да мінімуму. Ну і зноўку такі этыка, яшчэ раз этыка, гэта наша пунктик. Наши каштоўнасці, аб'ектыўнасць, дакладнасць, збалансаванасць, неперадузятасць, незалежнасць, павага да асобы, оборона крыніц інфармацыі. Я думаю, что многие редакции, большасць редакций прытрымліваюцца падобных прынцыпаў, прытрымліваюцца падобных пазіцый. У нас ёсць магчымасць для сувязі з редакцыяй. Я крышку пазней пройдусь, зраблю такую экскурсію по сайте. Так, вот до нас долучаются коллеги. Я позднее крыху зраблю пэўную экскурсию по сайте, расскажу про наши сервисы. Але редакційная политика и правила карыстання, яны охоплюють все наши пляцоўкі, не только сайт, але и социальные сетки, информационные материалы в нейкіх іншых местах. В минулым годзе, ці в пазамінулым годзе, в нейкія гады, калі пачалася паўнамаштабная война России супраць Украины, мы вверх вытянули 3 таких важных пункта, что информационные продукты можно опубликовать на любым іншым ресурсе, альбо передавать в эфир. Все, что у нас наша асабістая бажаўская выходзіць, можно смело перадрукоўваць, не трэба дадаткова у нас запытваць дазволу. Некаторыя заходнія медыа маюць такі абавязак, а у нас ёсць прыярытэт перадруку. Все добра, спасылайцеся, перадрукоўвайцеся. Значит, абавязкова павінна быць спасылка, і мы забаранілі выкарыстоўваць свой контент всем, хто падтрымлівае вайну России супраць незалежнай Украины. Тут все зразумела. Наўрад ці на этих людей паўплывае нейкая забарона, але гэта наша пазіцыя і наш стейтмент. Якія яшчэ документы для тех, кто только долучился, расскажу, что рассказываю про документы, якімі кіруецца інфармацыйны аддзел БАШ, да і весь БАШ іншы. Акрамя рэдакцыйнай палітыкі, якую вы знойдзеце на унізе кожнай старонкі нашага сайту, ёсць у нас 2 таких документа, як кодекс этики. Чему 2? Тому что до всех подеял до 2020 года у БАЖи в разделе про БАЖ есть наш кодекс журналистской этики, принятый в 2006 году на съезде Белорусской ассоциации журналистов. И этот кодекс так само для нас актуальный. У цяперашнім, у 25-м годзе была створана медыа-асамблея. Хто сочыць за намедамі, ведае, што на дадзены момант, здаецца, 23 медыа ўваходзяць у медыа-асамблею. Редакцыі распрацавалі, абмеркавалі, падпісалі новы кодекс журналісцкай этыкі і пагадненне аб самарэгуляванні медыа-сектара. Вы ведаеце, што была створана Рада па медыа-этыцы. І гэты кодекс, ён таксама быў ратыфікаваны Беларускай асацыяцыяй журналістаў, тому што мы былі, па-першае, адныя з распрацоўшчыкаў яго, па-другое, адныя з падпісантаў. Таму абодва кодексы, як і першы і другі, для нас актуальны. І это зноwu такі частка маіх прафесійных інтарэсаў. У мяне ёсць раздрукаваны на паперы на працоўным стале кодекс. Вось, я вельмі люблю в любой незразумелай ситуации паглядзець, што пра гэта кажа кодекс. І ведаю, што калегі ведаюць гэта, часам да мяне прыходзяць, таксама запытваюць, як вот в кодексе тое ці іншае прапісана. В принципе, из власнага досведа уже могу подказать, где шукаць, і на сайте БАЖа пазней расскажу, где гэта все знайсці, каб не памыліцца і таксама этычна себе праверыць. Вось,
Ну, понятно, что в реальном житті, коли ты пишешь материал, любые журналисты, журналистки, я думаю, яны маюць внутри себе некие стандарты этики. Не кожны дзень, не падчас падрыхтоўкі кожнай нататкі патрэбна зазіраць у кодекс. Кодекс якраз хутчэй патрэбны для складаных пытанняў, але тым не менш такі документ ёсць. Все документы Белорусской ассоциации журналистов у нас есть в разделе про БАШ. Вот он у меня открытый, тут есть, значит, наши узнагароды, наши разные репрессии, кіраўніцтва, портреты, может быть, яны калісьці уже нарэшце поменяются, и я маю на увазе себе, и приберуць этих уже, значит, портретов адтуль. Вот, таксама ёсць такие документы, он больше рамочный, как декларация принципов профессийной деятельности, ну и многие документы, яны собраны на гэтай сторонце. Таксама важно отзначить, что статут Белорусской ассоциации журналистов, кто ведае, не ведае, в 2021 году Верховный суд абсолютно незаконно позбавил БАШ регистрации. Негледзячы на позбавление регистрации, теперь вымушенный выезд в Беларуси, мы протягиваем нашей организации жить по нашему статуте. Это значит, что все процессы, якія в организации адбываюцца, яны адбываюцца не хаотично и не паводле рашэння кіраўніцтва, которое ни на что не опирается, а мы, выехавши з Беларуси, для себе вырашылі, что мы захоўваем статут, і ён для нас, бо калі дайсці да статута, тады не зразумела, па якіх нормах жыць. І вось з гэтым крыху была звязана гісторыя з абраннем новага этычнага органа, рады па медыаэтыцы. Цяпер гэта орган не БАЖа, потому что БАЖ не можа просто так внутри себе стварыць нейкія органы. Гэта, скажем так, это супярэчыць статуту, гэта мусіць з'езд вырашыць. І вельмі добра, што этычны орган был створаны на міжрэдакцыйным узроўні. Эта рада не падпарадкоўваецца БАЖу, яна не з'яўляецца бажаўскай, яна падпарадкоўваецца медыасектару. І адказнасць за рашэнне, за розныя працэдуры ляжыць не толькі на БАЖы, але і на ўсім медыасектары, на тых, хто падпісаў гэты дакумент. Мне падаецца, гэта добрае рашэнне, таму што калі мы на себе берем частку адказнасці, то заўсёды больш адказна прымаюцца рашэнні. Калі толькі один БАЖ там сочыць за этыкай, і толькі туды можна в камісію по этыцы скардзіцца, а сам я могу, не могу, хочу, не хочу прытрымлівацца нейкіх положенияў. Гэта такая больш слабая позиция, на мой погляд. Но вернемся до сайта. Тут бачите такие пригожники здымачки. Значит, давайте короткі, літаральна вельмі хутка зраблю. Вельмі хутка раблю агляд тых магчымасцяў, якія ёсць у нас на сайце. И про социальные сетки так само скажу. Сайт Белорусской ассоциации журналистов в минулом году мы обновили рухавейки, дизайн, и все стало працаваць хутчэй и актыўней. На галоўнай сторонце у нас есть рекомендация по бяспецы для коллег в сувязі с прызнаннем нас экстремистским фарбаваннем. На самом версии она замацаваная. Значит, что яшчэ ёсць на першай сторонце? Тут галоўная навіна і некалькі таких навінаў, которые мы специально атрымаем, каб яны былі на відавоку. Зверху менюшки, я про іх зараз пройдуся разом з вами. Кнопка про БАЖ, там все про нас, сяброўства БАЖа, як вступіць, контакты, донаты, там можна задонатіць, альбо вот тут націснуць зрабіць ахвяраванне, практычна кнопки дублююць. І тое ж самая вялікая кнопка падтрымаць БАЖ, туды ж можна таксама націскаць. Такая вось часам у людей баннерная слепота формуецца. Каб яна не фармавалась, у нас нават 3 ёсць кнопки про донаты, мы з вами сёння размаўляем. Далей ёсць кнопка рады по медыаэтыцы. Гэта, скажем так, асобны раздзел нашага сайту. Ён спецыяльна не прадубаўляваны нідзе в наших менюшках, тому што, по вялікім рахунку, гэта не частка БАЖа.
хоць і Баш з'яўляецца як бы фасілітатарам, сакратарыятам Рады па медыятыцы, Рада па медыятыцы ніяк не падпарадкоўваецца Бажу, таму зрабілі для яе адмысловы раздзел і кнопку, дзе ёсць форма зварота ў Раду, кодекс, спіс сябраў Рады па этыцы і розныя паведамленні датычныя гэтага. Справа на версе кнопки. Махковка? А ты спроси. Так, я выключу звук на всякий выпадок, вот Татьяна там мне что. Идем далее. Марафон солидарности – это наша рубрика, куда мы собираем все акции солидарности, которые мы, альбо наши коллеги, проводили у обороны коллег. Далее, с минулого года у нас появилась на сайте вот такая вертушка с портретами наших коллег за кратами. При распрацоўцы новага макета мы вырашылі, што вось пасля галоўных тэрмінаў будуць ісці людзі, которые за кратамі. На сённяшні дзень іх 39. Калі націснуць на гэтую лічбу, вы пераходзіце на адмысловую старонку ў статыстыцы, дзе ёсць спіс актуальных рэпрэсій за бягучы год, ёсць спіс людзей за кратамі, медиа, признанные экстремистскими формированиями, и тут вот это наша таблица великая, которую мы весь час обновляем с порушениями правового журналиста у конкретном годе в разделе статистика список затриманих вы можете найти такое за все попередние годы. Так само тут есть дублеванная эта же кнопка, коллеги у турмах кнопка за адресами политвязнев. И вельми важная кнопка «Остаться в профессии. Вся помощь журналистов и медиа по одной ссылке». До решения у Трампа это было вельми важный и горячий раздел. Сюда мы старались збирать и обновлять информацию про все фонды, которые працуют журналистами и редакциями. Вы можете поглядеть, тут есть репортеры без межаў, CPJ, Frontline Defenders и другие іншие. Вось. Гэта раздзел по-ранейшаму актуальны. Адзінае, што пасля заморозкі, трампаўскай заморозкі, многія фонды, яны часткова альбо цалкам прыпынілі сваю працу, альбо зараз знаходзяцца ў такім непэўным фармаце, поэтому цяжка сказаць, што на 100%, што з гэтага працуе вот на 100% на сённяшні дзень. Раней мы заўсёды імкнуліся, каб гэтыя спасылкі яны былі все актуальныя, мы іх праверялі часцяком і прыбіралі, дадавалі новыя. Сёння такі волатильны час, калі сёння фонд, можа быць, працуе нейкі, заўтра не працуе. Таму мы пакуль не прынаем, калі сітуацыя збольшага стабілізуецца, мы абавязкова абновім. Але калі мы нешта ведаем, мы абавязкова дадаем туды магчымасці. Тут ідуць далей розныя матэрыялы. Гэта матэрыялы з рубрыкі навіны і акцэнты. Можна паглядзець все навіны, карысныя, рознага кшталту магчымасці, конкурсы, навучанні, канферэнцыі, паездкі. Самае запатрабаванае на сайце Баш заўсёды магчымасці для калег і нашы спецпраекты, галерэя спадра Александра Тамковича, международные громадские СМИ, международный досвід, медиа-новаторы, штучный интеллект, наша за мяжой, эстафета добрых справ и шматлікія спецпроекты Баш за минулые годы, кропотливо перенесенные на новый сайт. Можно натиснуть на рубрику спецпроекты и там зайти поглядеть, про что мы писали ранее. И теперь там новые спецпроекты возникают. Наши партнеры, конечно же, тут есть вельми шмат розных сусветных и национальных организаций. Рубрика «Подписаться» и наши социальные сетки Facebook, Instagram, TikTok, Telegram, YouTube, Twitter у нас есть еще дагэтуль, и он же X, и RSS, по-моему, мы их убили. Зараз боюсь натискать на эту кнопку. Здаецца, мы прыняли калісьці рашэння, але, может быть, я помыляюсь, надо проверить. Бачите, не все ведаю за уласным сайтом. И короткая, значит, огляд менюшек. Натискаем актуальное. В актуальном у нас навіны замежжа и акценты. Это то, что как раз на першым
На першай старонцы у нас ідзе такой пліткай. Можна просто зайсці ў раздзел непасрэдна, навіны, замежжа, акцэнты, гэта аналітычныя матэрыялы, больш вялікія. Медыаправа. Медыаправа, раздзел пра правы журналістаў, кансультацыі, экспертызы, заканадаўства падзелена на два: кансультацыі юрыста, калі нашы шаноўныя юрысты нейкі кансультацыйны матэрыял публікуюць адказы на пытанні, то яны там. Пра прававыя экспертызы і каментары, вось гэта другі падраздзел. Наступнае, вярнусь, уже казаў, што найбольш папулярнае это то, чым могуць журналісты і журналісты скарыстацца в шырокім сэнсе, маю на увазе не для падрыхтоўкі нейкага матэрыялу, а для ўласнага жыцця, уласных розных рэчаў. Гэта раздзел карысны. В карысным ёсць 4 падраздзела: магчымасці, вакансіі, майстэрня. Гэта тэксты пра журналісцкае майстэрства. І рэлакацыі, парады. Это такі часовы раздзел, які, магчыма, мы ліквідуем, калі вернемся ў Беларусь. Там сабраны розныя тэксты, звязаныя з знаходжаннем нашых калег і нас саміх за мяжой, як атрымаць міжнародную абарону, пенсію ў Літве, пашпарт замежніка для беларусаў і вот такое все падобнае. Вернуся ў карыснае, можна нажаць на плашку, вот тыя ж самыя раздзелы. Магчымасці, я уже казаў, гэта конкурсы, паездкі, вот і я тут ёсць такі прыгожы сижу. Розныя навучальныя праграмы, далей. Значыць, вакансіі, вы разумееце, зараз іх менш стала, зразумела, але яны з'яўляюцца. Вот ёсць нават за 19 траўня апошніх 2 вакансіі ад трыбуны. Трыбуна малайчына дасылае нам, мы заўсёды рады размясціць. Майстэрня, казаў, тэксты пра журналісцкае майстэрства. І пераходзім да такого цікавага яшчэ аднаго менюшкі, кірункі і кампаніі дзейнасці. Тут наш любімы часопіс «Абажур», які вымушана, на жаль, спыніў сваю працу у 2020 годзе. Камісія па этыцы была тут, яна зараз вымушана не працуе, таму яна так і напісана, не працуе, але мы пакінулі яе в меню, каб людзі, шукаючы камісію па этыцы, маглі сюды зайсці, убачыць, што цяпер не камісія па этыцы, а рада, і, значыць, даведацца пра раду і як туды звярнуцца. Кнігі. Раней быў даволі папулярны раздзел, некаторыя кнігі я сюды вельмі так актыўна збіраў, гадоў шмат таму. Вось асабліва Юрія Романова, памятаю, вельмі цікавая кніга, вельмі рады, што она у нас тут вісіць. Потым неяк все занядбалася, для таго, што ўжо кнігі там узнікаюць аўтарскія правы, не заўсёды іх можна спампаваць, і звычайна кнігі у нас в цяперашнім свеце дзесьці на іншых пляцоўках. Але то, што мы тады сабралі, оно тут ёсць. Марафон солідарнасці я ўжо вам паказваў, конкурс «Вольнае слова». Все про наш конкурс. Цяпер это конкурс Еўрапейскай федэрацыі журналістаў. Перадалі, і цяпер ён праводзіцца пад эгідай Еўрапейскай федэрацыі журналістаў. Пераможцы зараз ідзе, дарэчы кажучы, да канца суботы вы можете паўдзельнічаць, даслаць матэрыял за 24 год. 31 траўня скончыцца прыём матэрыялу. Фотобанк, цікавая рубрика, дзе з розных гадоў ёсць здымкі. Мы тут стараемся папаўняць і самі адтуль бярэм. Да прыкладу, вот команда «Баш» у журналісцкім турнірі па футболе ў Доскеніках 24 год. Вось. Там ёсць шмат здымкаў. Вельмі цікавая рубрика, можна паглядзець, што там дзе як было. Стары сайт, кнопачка, хто памятае, хто яшчэ. 1,5 гады таму у нас было вось так. Сайт выглядаў. Спецыяльны для яго хостынг стварылі, Old But Buy, для олдаў, сапраўдных. І там займер час. Вось, але на яго можна зайсці, паглядзець, што як там выглядае. Бачыце, 34 калегі было туды за кратамі. На момент пераезда гэта апошнія дні лютага 24 года. З таго часу у нас працуе новы сайт. Вы ведаеце цяпер, дзе это шукаць.
І апошняя менюшка, агляды і моніторинги, аператыўныя моніторинги. Гэта квартальная справаздача, кожны квартал БАШ выпускае электронны бюлетень СМИ ў Беларусі. Вось уже ёсць за першы квартал 2025 года. Вось таксама бываюць кароткатэрміновыя нейкія аналітычныя матэрыялы, я маю на увазе моніторинги, калі БАШ праводзіў нейкае даследаванне і например, мониторинг проросійської пропаганды. Наступные годовые справаздачи. Годовые справаздачи – это великий такий PDF за год. И оно все есть на всех мовах. Тому это вельми важная наша базовая частка працы, как максимально международным партнерам и шла информация про здарение, про то, что в белорусском медиасекторе, тому робим на всех мовах, на белорусской и ангельской, и там это все можно читать. Переключается по межмовам, тут просто. Заявы партнеров, ваших партнеров, это наши заявы наших партнеров, что тысяч журналистов, доклады и рейтинги про медиасферу. Цікавий розділ. Ось тут ми збираємо індекс свободи слова, доклад ААН, доклад CPJ и разных организаций всесветных, специальный раздел, доклады и рейтинги. И статистика из списка затрыманых. Тут такие личбовые материалы. Все таблички, значит, за каждый год есть 4, 23, 22, 22 чомусь продублювався, треба зайти разобраться, 21, 20, вот такая вот личбовая информация. И тут можно поглядеть про все репрессии, какие нам ведомые. Коли мы нечто ведаем, мы сюда вносим в эту табличку. Коли вы ведаете нечто про репрессии, напишите нам на mail. Для нас это важно. Не забыть коллег и за этим сочить. Так, по менюшках прошелся. Важно, хотел сказать, что была у нас русская версия до недавнего часу з 10 лютого, як ви бачите, обновление русскомовной версии было припинено по зрозумілих причинах. Тому одразу кнопка на белорусскую. Коли хтось хоче по-російську почитати сайт БАЖа, може туди зайти і перевести на белорусскую, поставить Google Translate. Все махчимости в Google наша аудитория англомовная и белорусскомовная. В основном тому мы так. Контакты и донаты. Вот такая стороночка. Я разумею, что это был такой меньше цікавый блог. Теперь цікавый блог больше цікавый. Откуль у нас з'являється інформація в Google, откуль БАШ бере інформацію про події в Білорусі, в Україні, в Брюсселі, в Литві, як в Google це працює. Треба сказати, що БАШ – це велика организация журналистская, профессийная, складается из многих людей, ну, и тех, кто працует, и тех, кто просто сябра БАЖа, и делится с нами информацией, поведомляя важные поведомления. У нас так само есть служба мониторингу, которая вельми профессийно сочить за тем, что отбывается в медиасекторе, за разными здарениями, ходить по публічних нейкіх сайтах, до прикладу, і глядіць там про судовые рашэнні, систематизуя эту информацию. Вот, конечно, у нас есть журналистские супольности и просто наши коллеги-журналисты в разных краинах свету, которые так само нам поведомляют, что вот здараецца такое, будет такое, там такая вот информация. Все это мы аккумулюем. Безумовно, у нас есть редакційний коллектив, который вырашае, ці можна, ці нас гэта в першую чергу цікавіць, ці падыходзіць гэта под наши стандарты этики, и коли это все так, то наши журналисты рыхтуюць матэрыял, наш СММ робіць версию для СММ, ТикТок наш есть, наша Катя цудоўная у ТикТоку робіць відэаверсіі матэрыялаў, тому вот все это так працуе.
З кім супрацоўнічаем і хто працуе, я уже крыху адказаў, ёсць рэдакцыйны калектыў. Сёння у нас такі час, не заўсёды, калі ты можаш паказаць весь твой калектыў, і ну, зразумела, улады працягваюць рэпрэсіі, экстрэмісцкія фармавання, прызнаныя экстрэмісцкім фармаваннем, але тым не менш некалькі такіх публічных персонаў у нас ёсць, і вы іх ведаеце, это ў першую чаргу. Мы з Кацярынай за інфармацыйны аддзел і Андрей з Олегам глобально за Белорусскую ассоциацию журналистов. Так, сервисы рассказал. Теперь про донаты. Про донаты. Мусю обещал рассказать больше подробязно. У нас есть возможность задонатить и про Patreon, и про непосредственно на самом сайте. Вот такая вставочка, бачите, 328 евро нам уже задонатили. Зусім недавно мы вставили гэты блок. Безумоўно, большая частка наших донатов приходит праз Patreon, нам это подобаецца, потому что там, ну и я асабіста, калі камусьці доначу, ёсць организации, которые я падтрымліваю, я подписаны там праз Patreon, у меня раз на месяц списывается пэўная сумма, гэта мой унёсак, то, каб мы хутчэй вернуліся дадому. Так, і цяпер крыху прабегуся па тых пытаннях, якія загадзя былі заяўленыя, а потым, калі ў кагосьці з прысутных застануцца пытанні і будзе цікава паразважаць пра іх, мы з вами можам пра іх прайсціся. Адкуль берем інфармацыю, на што рэагуем, ужо сказаў, наш фокус увагі, все, што з журналістыкай, і нават лёгкая і сумная таксама інфармацыя. Раней мы вельмі, калі былі ў Беларусі, любілі расказваць пра карпаратыўныя падзеі, пра, ну, бачыце, не толькі медыа, але в першую чаргу гэта аб'яднанне журналістаў. Журналісты ствараюць сем'і, журналісты нараджаюць дзяцей, журналісты святкуюць юбілеі, журналісты атрымліваюць узнагароды, магчымасці розныя, нейкія крытычныя сітуацыі здараюцца. Все гэта в фокусе нашай увагі. На жаль, журналісты таксама смертныя, таму раз на год мы публікуем такую сумную статыстыку, інфармацыю пра тых, каго мы страцілі, і калі мы даведваемся, што хтосьці з наших калег адышоў ад нас да Господа, то мы про это абавязкова таксама паведамляем, гэта частка нашай карпаратыўнай культуры, выказваем спачуванні, калі гэта падыходзіць пад сітуацыю. Вот такі наш мандат. А што з этыкай прынцыпамі рассказаў? І яшчэ, да, один важны дакумент, про які я не сказаў, а ён у нас ёсць в раздзеле дакументы, гэта прынцыпы праваабарончай дзейнасці. Не ведаю, ці памятаеце, дзесьці у 2014 годзе беларускія праваабарончыя арганізацыі на праваабарончым кангрэсе прынялі такія прынцыпы, якімі кіруюцца тыя арганізацыі, якія пад іх падпісаліся. Баш таксама быў адным з ініцыятараў і распрацоўшчыкаў гэтых прынцыпаў. Вы ведаеце, што наш калега Олег Агеев, ён у мінулым годзе быў праваабаронцам года, атрымаў прэмію беларускай праваабарончай супольнасці. І згодна з гэтымі прынцыпамі яны накладаюць на нашу рэдакцыю пэўныя абмежаванні. Абмежаванні такого характара, што мы не проста медыа даведаліся і напісалі, а мы все ж таки праваабарончая арганізацыя, перад тым, як паведаміць нейкую інфармацыю пра парушэнне правоў чалавека, пра нейкае здарэнне, вот, парушаны правы, не знаю, затрымалі чалавека, штосьці з ім адбылося, мы цяпер гэтым складанні, але раней то мы дакладна мусілі дайсці да гэтага чалавека, дазваніцца, абмеркаваць і не шкодзіць этой інфармацыі яму. Сёння многие коллеги у нас за кратами, хтосьці трапляе за краты, и, конечно, ты не можешь потелефоновать в труму и спытать меркаванне коллег, але кожная такая информация, которая у нас вызывает подозрение, что она может погоршить стан, нават калі это стан наших коллеги, да,
нават калі мы ведаем, што вот, ну, гэта грамадска значная з'ява, але яна можа, ну, пагоршыць, вы ведаеце, да, палітвязні. Цяпер вельмі часта улады робяць жахлівыя рэчы, беларускія ўлады, наш рэжым лукашэнкаўскі, калі за розныя публікацыі, за інфармацыю, которая з'яўляецца ў медыях, часта вязні яны трапляюць у розныя штрафныя изолятары, гэтак далей, гэтак далей. Вось, таму тут мы будзем вельмі асцярожна, згодна з прынцыпамі праваабарончай дзейнасці, глядзець. Ну, выключэнне хіба што калі інфармацыя ўжо стала публічна даступнай іншымі медыа, тады мы, напэўна, будзем проста яе перадрукоўваць, і то вельмі уважліва. Увогуле з перадрукам наша каманда рэдактарская, она вельмі уважліва заўсёды прыглядаецца для таго, каб ва ўсіх не толькі сваіх, але і перадрукаваных матэрыялах быў баланс, былі прадстаўленыя все бакі, таму што калі нават мы штосьці перадрукоўваем на свой сайт, это значыць, што чалавек ужо прыйдзе да нас, і часам, вельмі часта так бывае, што людзі, чытаючы у нас матэрыял, чужы запазычаны, яны думаюць, што это базаўскі матэрыял. Раней вельмі часта так было з конкурсамі і навучаннямі, з навучальнымі праграмамі. Гэта для нас, безумоўна, гонар. Людзі прывыклі, што у нас ёсць шмат адукацыйных праграм, і нават чужыя адукацыйныя праграмы, якія мы проста перадрукавалі сабе на сайт, людзі ўспрымалі як нашы, звярталіся туды да нас нейкімі пытаннямі, парадамі, штосьці такое. Мы казалі, што нет, это не наша, але дзякую, што вы нас чытаеце. І вось. Так што з этыкай і прынцыпамі праваабарончай дзейнасці. Пра што пішам і што не пішам, я ўжо адказаў. Ці здымаем матэрыялы з сайту? Ну, калі мы памыліліся, мы абавязкова пра гэта напішам. Гэта і кодекс этыкі зараз патрабуе такого, каб мы прям здымалі вось за памылкі. Не прыпомню, але калі мы в чымсьці памыляемся, мы не толькі карэктуем матэрыял, а калі это істотная сітуацыя, то мы выходзім з асобным паведамленнем. Рэдка, дзякую Господу, такое здараецца. Усё ж такі калегі вельмі прафесійна працуюць, але калі раптам здараецца, то будзе асобны радок у тэлеграме, што мы змянілі папярэдні матэрыял, бо вось адбылося, не праверылі, памыліліся, звярніце увагу, а не проста заднім числом там штосьці падкруцілі. Ну, калі это істотна, калі там просто, там, не знаю, апіска нейкая адбылася, да, ці горад неправільна указалі, это не ўплывае на сэнс, то, конечно, оно просто будзе выпраўлена. Про сервисы рассказал. Был калісьці сервис у нас, все журналисты и медиа могли один одного шукать. Вось для фрилансеров это было зручно. Зараз, на жаль, такі час, калі гэта не прымяніма. Так, что яшчэ важнага? Давайте я спыню. Я яшчэ не адказаў на все пытанні. Ну і хто фінансуе? Многіх, напэўна, цікавіла гэта пытанне. Все просто. Вот тут вот кнопка «Контакты и донаты» она называется. Любой человек, кто не в Беларуси, не в России, кто разделяет наши каштоўнасці, и он может, ну, не с белорусских, не российских карток, безумовно, для бяспеки для себе, задонатить, падтрымаць нашу редакцию праз Patreon, и вось тут непосредственно на сайте ваши дадзеныя. Все гэта, калі ты в Европе, все гэта бяспечна, не заўсёды у журналістаў, чаму мы, так скажем, не заўсёды педаліруем гэты момант, тому што мы разумеем, што в журналісцкай супольнасці зараз, ну, нема так ужо шмат грошай, каб іх траціць направа і налева, але мы вельмі удзячны тым нашим калегам, которые цэняць ваш, приходят донатить, мы это все означаем. И гэта гроши, которые дапамагаюць нам быть лепш, потому что часам просто нема за что заплатить фотографы, яшчэ камусьці, вот, правесці нейкую працу, часам нам трэба подключить нейкі сервис, и гэтыя сродкі, яны вельмі важныя. Таму всім нашим донатарам и донатаркам вялізны паклон, падзяка, вы малайцы, вы крутые, вы падтрымліваеце нашу працу, не толькі нашага делу, але і всего бажа.
Вось, таму гэта вельмі важна. Ну, па соцсетках прабігацца не буду. Кожны з вас можа націснуць кропкі, а я ўпэўнены, што вы там бываеце часцей, чым на сайце. Зараз адбываецца такая вельмі цікавая сітуацыя, калі медаспажыванне, но змяшчаецца ў бок сацыяльных сетак, у бок тэлеграма. Часам ты паставіш нейкі матэрыял на сайт, і нават вельмі цікавы і актуальны, а людзі толькі ўжо такого старэйшага ўзросту, як я, ходзяць на сайт і там чытаюць, пакуль ты не запосціш гэты матэрыял в сацыяльнай сеткі, ён не заразыць, як толькі ён выйшаў в тэлеграме, все адразу все пашлі перадрукоўваць, чытаць і так далее, і так далее. Гэта добра, гэта выклік для медыа, таму што пляцоўкі забіраюць у нас в нейкім сэнсе ідэнтычнасць і ставяць залежнасць медыа-арганізацыі, бо калі той же самый Facebook ці Instagram нам змяняе правілы, ці запатрабуе ад нас усіх медыасектара, неважна, Беларусь, Украіна, Польша, Літва, запатрабуе дадатковыя патрабаванні, мы мусім будзем іх выконваць альбо пазбавіцца. Вот то, што зараз адбываецца з Твіттерам, з Іксом, вы ведаеце, што многія арганізацыі па ўсім свеце дэманстратыўна прыпынілі працу у Твиттере за Ілона Маска, за ягоных выказванняў, пазіцый. Вось. Чаму мы не прыпынілі? Бо для нас важна распаўсюд інфармацыі. Твиттер — это наш крыніца камунікацыі на замежжа. Ён у нас англамоўны, яго чытаюць многія журналісцкія арганізацыі, актары замежныя. І туды ідуць загалоўкі з англамоўнай версіі сайта. Не паказаў вам яе, але там все як бы по такой же структуре зроблена. Галоўныя навіны туды перакладаюцца. І Twitter у нас таксама працуе, X. Вось, пакуль мы ад яго не адмовіліся, але можа быць. Жыццё мяняецца, кожны дзень ствараюцца новыя сервісы. Сёння у нас такія, заўтра будуць яшчэ нейкія. Хто ведае, як яно все павернецца. Так, вот так вось мы і жывем. Ну, на гэтым, напэўна, я спыню дэманстрацыю экрана, тому што збольшага пра працу аддзела і інфармацыйнага накірунка БАЖ я расказаў. Канешне, здараюцца кур'ёзныя нейкія выпадкі, весёлыя выпадкі ў нашай працы. Здараюцца вельмі пазітыўныя, калі мы даведаемся, што вызваліўся хтосьці з нашых калег альбо калежанак, калі хтосьці з медыйшчыкаў, нашых калег, партнёраў, проста сяброў, атрымаў нейкую ўзнагароду альбо выйшаў з вельмі крутым матэрыялам, ахапіў, значыць, новую аўдыторыю. Любыя дасягненні нашых калег для нас прыемны. Бываюць, я ўжо казаў, і сумныя выпадкі, вельмі такія камічныя часам здараюцца. Вось. Але гэта жыццё. Зноўку такі адно з дасягненняў беларускага медыасектара, што нягледзячы на рэпрэсіі, на вот это бесконцы пераслед, который уже 5 гадоў з намі цягнецца, асноўныя медыаарганізацыі яны захаваліся. Сёння я расказваў адной з падраздзяленняў Радыё Свабода, даваў інтэрв'ю пра беларускі медыасектар, не беларускай службе, а як бы далёка ад нас. І вось шчыра калегі захапляліся тым, што як можна рабіць журналістыку з-за мяжы, з экзайла. Я кажу, што і для нас это было настолькі ж нереальнай рэччу, як і для вас. Яны сядзяць у сваёй краіне, знаходзяцца, у них няма праблем з гэтым. Вот я кажу, што до 20-го года я не уяўляў сабе, як бы я рабіў, і до 21-го. Як я магу рабіць журналістыку з-за мяжы, як это ввогуле магчыма. Вось, але прафесіяналізм беларускіх медыа, калег, калежанак, журналістак і журналістаў, рэдактараў, фотографаў, многіх людзей, ён дазваляе захаваць і медыа, і аўдыторыю, і важны канал інфармацыі для беларускага грамадства ўнутры краіны, за якое зараз ідзе з боку прапаганды вялікая барацьба захапіць гэтыя розумы людзей, такія вот прапагандысцкія высілкі. Ну што, калегі, я, здаецца, распавёў пра ўсё, што я хацеў
расказаць сам. Калі ў кагосьці ёсць пытанні тэкстам в чат, можна хутенька напісаць. Буду рады паразважаць пра іх. Бачу, што за час нашай сустрэчы ніякіх пытанняў не прыйшло. Пакуль вы думаеце, ці напісаць нейкае пытанне, ці каментар, я яшчэ скажу, што Бажу в гэтым годзе 30 гадоў. Як вам моя сценачка? Мне калегі падаравалі на адзін з папярэдніх дзён нараджэння такі бэкграунд для таго, каб я мог тут заўсёды казаць пра Баж. І сёлета Бажу 30. 30 – это не той час, калі Барыс Гарэцкі прыйшоў у Баж, і 30 не той час, калі Андрей Бастунец ці Олег Агеев прыйшлі ў Баж. Але гэта значна больш. Это 30 гадоў наша арганізацыя абараняла, адухоўвала, гуртавала, фасілітавала, як зараз модна казаць, беларускую медыйную супольнасць, журналісцкую супольнасць у першую чаргу. І гэта для нас вялікі гонар, вялікі выклік, бо нам 30 гадоў, а за кратамі 39 наших калег. Вось. Але і я спадзяюся, праз гэты юбілей нам удасца прыцягнуць яшчэ больш увагі, яшчэ увагі на наших калег за кратамі, на сітуацыю ў беларускім медыасектары. Будзем максімальна гэтым карыстацца і пра гэта расказваць у верасні, 16 верасня. Будзе гэты афіцыйны дзень, але мы вот уже все лето будзем казаць пра 30-годдзе, таму на наступным тыдні таксама чакайце ад нас цікавых пазітыўных інфармацый. Ну, вот такая лекцыя. Дзякую всім, хто далучыўся, всім, хто паглядзеў тут альбо знайшоў час папрысутнічаць. Я шчыра вам удзячны, і мне было прыемна падзяліцца. Калі ў кагосьці ёсць розныя меркаванні, думкі, ідэі, вы заўсёды можете нам на мейл напісаць. Мы спецыяльна, у нас няма тэлеграм-бота, бо яго можна взламаць, яшчэ чагосьці. У нас ёсць просто звычайны e-mail. Вось, там мы все читаем. І будзем заўсёды рады вашым каментарам, крытыцы, думкам, ідэям. Беларуская асацыяцыя журналістаў – гэта жывы арганізм, гэта супольнасць медыапрафесіяналаў, для якой вельмі важна розныя меркаванні. Як кажуць, у спрэчцы нараджаецца ісціна, так яно і ёсць. Вось, менскі час 19:52. Дзякую, што былі з намі, і побачымся у наступным.